Цячэ вада, цераз поле шырокае, як па лесе я гуляла, забава і вядома вярба. Многія з гэтых песень трапілі ў рэпертуар народнага ансамбля беларускай музыкі і песні «Ярыца», дзякуючы заслужанаму дзеячу мастацтва ў Рэспублікі Беларусь Мікалаю Сіраце. З 2012 года калектывам кіруе Александр Шугаев. Это наш талісман, гэта Мікалай Васильевич Сірата. Практычна вся праграма складаецца з яго апрацовак, з яго песень. І гэта вярба, который мы вельмі любим. Это его песня, которая была в апрацаванні. Это з Гомельшчыны, з таго рэгіёна. 30 год таму калектыў узнік на кафедры народных інструментаў, тады музычна-педагагічнага факультэта БДПУ, а сёння больше студэнтаў з факультэта эстэтычнай адукацыі. Каждый год у нас состав меняется, потому что 5-й курс, 4-й уходят. На их место приходят новые девочки, талантливые, красивые, из других факультетов. Им это нравится. Им нравится народная музыка. Они любят посещать и репетиции, и концертные программы, которые мы даем и в городе, и в республике, и за пределами республики. Нягледзячы на эпідэміялагічную сітуацыю, калектыў працягвае выступаць ва ўсімагчымых дыстанцыйных фарматах і конкурсах, якія прыносяць Ярыцы чарговыя ўзнагароды. Наш ансамбль народной музыки и песни «Ярыца» існуе, и только за апошние вот эти даже 2 года, год, коллектив в онлайне выступал в Польше, город Волин, где отрымал 1-е место, «Караван культуры» на международном фестивале-конкурсе. Совсем недавно, мы 28 соковика, в очередной раз подтвердили гоноровое звание «Народный ансамбль» и вельмі паспяхова. Шмат віншавальных адрасоў, ганаровых грамат і дыпломаў атрымала ў гэты дзень Ярыца, аднак галоўным падарункам сталі апладысменты ўдзячных гледачоў.